Чым? Пачакайце хвіліночку. На отмені. Так, ну что? О, і ми вийшли в ефір, видатно. На отмені гук ёсць? Ёсць. Усё. Ми, як кажуть, готові. Готові до стріму. І так далі. Так, за сьогоднішній день. Невероятно, але факт. Мінус 1 подписчик. Курва. Демотивує. Демотивує, питання немає. Добре. Так, але гэта риторика. Подписались, так отписались. Неважно. Давайте вертаться в гульню. Что у нас? Что у нас по гэтай гульне, до речі? До холера яшчэ чаго рабіць. До холера вельмі шмат чаго рабіць. Ось. І ми, по сутності, я планую зробити 3 досягнення, які ви бачите зараз перед собою зліва. Ось зліва. Ось так. Зробили. Запрацювало. Так, што ж гэта за дасягненне? Першае гэта Мастуду. Вось павінны прывесці 3 разы гроз, якія будуць агульнай вагой 195 тонн і болей. Гэта насамрэч не цяжка, бо лакаматывы важаць пра 70 тоннаў. Гэта нават не тычыцца Італіі, калі што. Другое, капітан, кэптен. Гэта акурат такі звязанае з Італіяй. Нам нейкі шып'як, трэба нешта прывесці. Таму таксама гэта магчыма, мы гэта зробім. Ну і усе дарогі, усе шляхі вядуць у Рым. Мы гэта абмяркоўвалі на мінулым стріме. Таму мы гэтым і займемся. Зараз бачыце перад сабой вось гэты шлях, я паказваў. Мы уваходзілі ў Рым, вось па гэтаму шляху, і везлі груз вось сюды. А потым вярталіся. І таму вярталіся, і мне падаецца, ехалі кудысьці туды, наверх. Вось, і мне падаецца, што зараз яно на ўзроўні 2 з 4, то бок 2 шляхі зроблены, засталося 2. І гэта адсюль з поўначы, так бы мовіць, і вось з усходу. Таму можна перанесціся, дарэчы, у Пескара, праехаць у Рым, а потым у Тэрні і таксама у Рым. Вось. План такі, таму адразу давайце яго і зробім. Магчыма, трэба купіць гараж у Пескары. Вось ён, так. І што кепска, у Тэрні нема гаражу. Ну нічога, мы магчыма туды ў Ліворні потым. І потым паставім сабе кропку недзе тут і праедзем. Так, гараж-менеджер Пескара. Пераносімся. На жаль, свой вялікі жаль. Я нічога не магу зрабіць, паколькі у гаражах у мяне ўжо няма каго саджаць. Гэта такая вось штука, якая называецца, мне падаецца, рекрутмент. І ён у нас пусты. Увесь свет, і нікога ўжо няма. Усё. Болей кіроўцаў няма. Добре, давайте возьмем зараз световую мапу. І мы вось сюды, напэўна, так, праз гэтую развязку. Прокотимся. Ну, давай так, не вось сюды. А каб гэта было у Рым непасрэдна, то вось можна сюды, правда? О, выдатна. Тое, што трэба. Так і поедем. Поедем пустымі, навошта нам нешта чапляецца, нейкі груз. Не бачу ніякай патрэбы ў гэтым, бо колькі у нас 120 мільёнаў амаль, што бачыце на рахунку. На той халеры нам гэтыя грошы яшчэ тут збіраць. Можа, нават можна было б сказаць, можна было б у слоіку саліць, правда, але ж не. Тут пасаліць гэтыя грошы не можна. Можна толькі ўзірацца на гэтыя лічбы, ўсё. Ну і, канешне, мяняць тракі, мяняць цягачы, як толькі заўгодна. Дарэчы, было 2 абнаўлення апошнім часам у Euro Truck Simulator. Мне падаецца, неблагія, таму што першае абнаўленне гэта было... Так, добра сюды. Гэта было у Грэцэ.
Так, калі хто любіць Грэцыю і катаецца на цягачах, то, як кажуць, запрашаем. Грэцыя даступная, можна паглядзець на гэтыя масты, якія там ёсць, і паміж Грэцыяй і Левкадаю. Калоса нават нейкага бачыў там на анонсе, дзе яны, правда, ўзялі яго, магчыма, нейкія адноўлены, но адпаведна не радоскі, гэта будзе Калос. Хаця выспа Радос, яна даступная таксама. 4 выспы яны зрабілі апроч, як яго, Піренейскі, гэта паўвыспа, не? Я ўжо не памятаю, дзе там знаходзіцца Грэцыя, на якой паўвыспе, але карацей, выглядае прикольна, прышпільна. Так, з першага позірку спадабалася. Прыйдзе час, будзем там катацца 100%. Безумоўна, там дадалі Крыт, Радос і 2 яшчэ якісьці там. Выспе, две выспы. Маленечкі, безумоўна, таму што нават на Крыце толькі адзін горад, хіба што. Ой, Рэвен, світаначкі, ты ўжо тут, ля, як утульную ночу. Ась ты. Мыша-павук ты наш. Начны. Як у тебе справы, распавядзі? Бачыш, у мяне твіч паціху расце. Па маленечкаму кроку, але ўсё ж такі ідзе. Вось, калі што мы зараз... Так, мы сюды. Добра. Мы зараз едзем у Рым. Мы проста выконваем задачу апошняя, якая зараз у лісце злева ў версіі. Пакрысе гатую голубцы ленівы. О, я ведаю, хто табе зайздросціць белай зайздрасцю. Са мною жыве тут побач адзін аматар голубцоў. Будь якіх, ці то лянівых, ці не лянівых, але я б сказаў нават калісьці яна шалела. Можа на ў чаце, дарэчы, але правда, хутчэй за ўсё не ў твічы, а на ютубе. Вось, дык карацей, гэта про... Я казаў аматар, прабачце, калі ласачка, прафесіянал. Да чорта аматараў, проста прафесіянал у голубцах. Так, што гэта шляхетна, насамрэч. Гэта, напэўна, вельмі смачна атрымаецца. А як жонка твоя, дарэчы, чаму яна не гатуе? Вы заўсёды дзеліце напалам, то ты гатуеш, што яна гатуе. Бо ў мяне, калі што, я ўжо не казаў, ты, можа, не памятаю, ты быў на гэтым стрымы ці не, калісь ты пытаўся, то моя жонка, напрыклад, не гатуе беларускую ежу. Гэтым выключна я займаюся і найчасцей гатую сам для сябе. Максімум там пару дранікаў схопіць, як мыша. Сцягне. Ось, з патэльні і ўсё на гэтым. А так, звычайна я ўсё з'ядаю. Ай. Так, чакай, я бачу, ты напісаў. Зараз пагляджу, толькі трэба напісацца. Так, у мяне ўдома гатую толькі... Сур'ёзна? Воу! Ты не толькі таленавіты, але і таленавіты. Ну так бы мовіць, у сэнсе таго, што таленавіты мастак. Вось, хіба што дызайнерам ты працуеш, не? Да гэтага яшчэ дадаць можна, што і мастак на кухні. Малайчына. Ухваляю такое. Бо я памятаю, калісьці я стамляўся на працы. Ну, быў такі перыяд, я не ведаю, ці бывае у каго, ці не бывае, што вось неяк праца надакучыць, і яна проста высмоктвае з цябе ўсю твою моц. Прыходзіш, дык вось пераключацца лепш за ўсё было гэта гатаваннем. Асабліва, калі быў ковід, вось 19 год, 20-й. То бок ты сядзіш у хаце, працуеш, вымотваешся, як паскуда нейкая. Вось, і што рабіць увечары? Ты ўсё так жа у хаце знаходзішся.
Вось, там у краму выбежаш, купіш што трэба, ну лепш гатаваць. Бо раней было, што ты стомішся на працы, але ўжо едзеш да хаты, ўжо неяк переключаешся. А так, каля пліты самае то было. Кайфаваў, карацей, я ад гэтага. Гэта было вельмі прыемна. Нават зараз успамінаю гэты час, калі гатаваў. То прыемна ўзгадваецца. Так. Таму, калі вы яшчэ не спрабавалі нешта гатаваць, раю, спрабуйце. Спрабуйце і ешце. Спрабуйце і каштуйце, вось так правильно казаць. У нас прасцей, жонка гатаваць не любіць, а я люблю, так і дамовіліся 15 гадоў таму. Сімбіёз гэта называецца. Ведаеш такое? Я бо вывучаў біялогію даволі так падрабязна ў сваім жыцці. Мне адукацыя ўвогуле што не айцішная. Вось, дык гэта называецца сімбіятычнае ўзаемадзеянне. Найчасцей сустракаецца, калі, напрыклад, зялёная бактэрыя з нейкай плесенню акумулюецца ў адзін арганізм. Ну, я так жартую, без усялякай абразы. Ну, плесень я ў сэнсе грыбы. Грыбы, як найчасцей. Грыбы і бактэрыі. Бо звычайна кажуць, што плесень гэта нешта шкадлівае. Не. Гэта грыбы ўсё. Калі хто не ведае, да рэчы, можа хтосьці і не ведае. Што насамрэч уся глеба, яна прасякнута плесенню. О, прабачце, плесенню, цвіллю. Нешта я вяржу не тое. Забыўся на слова. Наша аўтэнтычная, сапраўдная, шляхетная беларуская. Цвіль. Малюешь часто. Так, зараз бы уехал бы. Так, что зовется Цвиль, и я ей поважаю, малюю часто. А як ты ее малюешь? А, ну в сенсе ты падтрымліваеш, так бы мовіць, тэмпературу свайго гэтага мышапавука. Типу, ўсё ж таки бачыш, ты яе выкарыстоўваеш. О! Many roads leads to Rome. Выдатна. Выдатна. Мы прыехалі, давайте да зоны адпачынку. Даедзем, адпачнем, і потым яшчэ з поўначы паедзем у Рым, бо мы зараз зрабілі трэці шлях. Выдатна. Табе цвіль падабаецца, я памятаю, каб патрымаць тэмпературу сваю вось гэтых малюнкаў, анімацыю гэтак далей, бо асацыяцыя такая ў людзей. Яны троху хвалююцца і баяцца цвілі. Яшчэ дадам для гледачоў, якія, можа, не разумеюць сімбіёз, як працуе. Гэта біялагічная інфармацыя, каб не падумалі, што типу, калі сімбіёз, гэта абавязкова нехта карысны, типу бактэрыя зялёная, якая з дапамогай хларафілу выпрацоўвае вуглевадароды. Не, неправда. Грыбы даюць ці цвіль, давайте так, цвіль дае абарону велічэзную гэтым бактэрыям. Яна стварае для іх неверагодна якасныя умовы, каб яны былі трывалымі. І ў выніку гэтага такія сімбіёнты, яны выжываюць у неверагодна нежыццяздольных умовах, давайте так. То бок, калі, напрыклад, ідзе перабольшванне проста атручанае паветра, атручаная глеба ці нешта вось такое, і паасобку ні цвіль, ні бактэрыя не выжыве, пры гэтым сімбіёнт выжыве. Яшчэ як? Яшчэ памнажацца будзе, развівацца. То бок, наша прырода, яна здатная на мноства рэчаў, якіх цудоўных.
Слухайце, вось нешта такое ў галаву прыляцела. А ведаеце, не можа быць менавіта з-за гэтага? О, гэта, дарэчы, што ў нас? Мы там пераначаваць зможам, не? Што прыляцела? Вось калі сімбіёз узнікае паміж мужчынай і жанчынай, і гэта ўтвараецца сям'я, тыпу, быў адзін я, а, не, гэта ў нас не тое, паехалі назад. То ты быў адзін я, а калі ўжо знайшоў сабе сімбіёнт, то вас адразу не 2 стала, а 7. Прикольно, не? Вам так не падаецца? Поехали адпачываць. Нас чакае тэлепартацыя на поўнач. Хопа, готово, адпачываем. Так, супакойся, куды ты што ўжо паляцеў? Што ў нас там на поўначы ёсць? У Тэрні ж няма. Так, у Тэрні нічога няма. Так, нам не падыходзіць Ліворна. Ліворна не падыходзіць, Фларэнцыя падыходзіць. Хіба што з Фларэнцыі паедзем. Будзем пераносіцца ў Фларэнцыю і ехаць вось сюды будзем. Во. Вось так. Правда? Не, не сюды. Вось сюды будем ехать. Так, шукаем нашу Флоренцию. Чакай. Може купить треба. Есть у нас тут гараж. Флоренция, вось яна. Поехали. Все. Телепортация паспяхова адбылася. Едем наперед. Так, кручуся. Так, што б яшчэ хацеў сказаць, дарэчы, вось мы сёння, калі выканаем гэтыя 3 дасягненні, калі што, у нас там ёсць яшчэ прыблізна 2 дасягнення, якія тычацца Італіі менавіта. Але я іх не браў, таму што, не пісаў на гэты ліст, вось, не ўносіў гэты ліст. Каб, так бы мовіць, выканаць гэтыя 3, будзь упэўнены, што ты такі круты, пастаўленыя мэты сабе зрабіў на 100%, таму, тыпу, заслугоўваеш, не ведаю, няхай шакаладка гэта будзе. Вось, і такім чынам. Таму, калі мы рана справімся з гэтымі 3 задачамі, то ніякіх праблем будзем працягваць далей рабіць, таму што адна з іх гэта перша у нас, ось, бачыце, гэта must to do. Ой, не туды паехаў, трэба было правей. Там трэба зрабіць 3 даставы на 195 тоннаў. А ёсць яшчэ адно дасягненне, там 5 даставаў на 250 тоннаў. То бок, ці на 300 тоннаў. Крацей, папацець прыйдзецца. Ёсць яшчэ дастава на 8 разоў. 8 доставок зрабіць над важкіх і надпамерных грузаў. Таму упэўнены, што сёння нам будзе чым заняцца, калі што.
Штось сёння на гэтым канале музыка, бляха, мозгадробительная нейкая. Ну что, выйдем снова на рекорд хуткости. Опс, трохи зачепилися. Бывает такое. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Так, 130 кілометрів засталося до Риму. Сподіваюся, що в залік пойде, без яких там, без усяляких там викивоків. І ми їдемо з правильного шляху, з полноші, як і потребується. Бо там не відзначено, по яким шляху треба уїжджати. Ой, худенько летит наша Вольво. Вау.
Да рэчы, я ж забыўся, апроч Грэцыі у гульню дадалі яшчэ адзін трак, якога ніколі не было. Пад маркаю Iveka з'явіўся трак, які завецца S-трак. S-трак, ці не так. Трэба будзе паспрабаваць. Трэба будзе неяк купіць яго. Тым больш на Iveka я ездзіў даволі не шмат, можа там нейкіх 3000 кіламетраў усяго. Вось, і тое на пачатку гульні. Я яшчэ не стрымеў на той момант. Таму карацей. Неяк так? Ну і што вы сунецеся, як сонныя мухі, а? Так, телепас злева, добра. Телепас тут. Злева мяркую будзе лепш. €54 за проезд. А, бляха, я столько не зарабляю. Романополи. Ну что, я давно футбола не глядел. Хоць ты зараз бяры, усталёўвай сабе UFC. Ёсць, дасягненне ёсць. Адразу сабе там недзе малюем наш першы вось гэтае дасягненне. Сюды хадзі. Не тое вось. О. І робім яго зялёненькім. Выдатна. Агульны падлік. Тое самае павялічваем. Захаваць так. І тут, ой. Двоечка з'яўляецца. Вось так. Ой, прыемныя. Не ведаю, як вам, мне прыемна. Так, добра, пераходзім да наступнай нашай задачы. Нам трэба на шип'ярд завесці. Нам трэба на шип'ярд завесці груз італійскі. Дарэчы, шип'ярд. Мова пра яго ідзе, канешне. Стой, не. Вось так. Прибрали. Так, вось тут трэба ўзяць і, можа быць, тут трэба, бляха, чаму тут расійская мова? Вось так, лепш будзе. Шип. А вось тут праблема пачынаецца, так. А вось тут праблема пачынаецца, як знайсці шип'ярд. У Неаполе ёсць, правда ж? Контейнеры, All Lines. Марина, вось цікава, Марина, гэта шип'ярд ці не? Так, давай, у Неаполь. Наполі. Серйозно? Нейплс. На плес. Так, из меня англичанин. Heat exchanger, бойлер. Так, это все не тое. Гэта цяжкія грузы, але не тое, што я шукаю. Мне трэба Auto и Алоса, Cargo красненькі. Так, CNP. Гэта нейкая нафтавая кампанія, правильно разумею? О, мне б сюды. Тэрмінал контейнер, магчыма, і Марына трэба знайсці. Калі не будзе Марына, то мы 100% зараз павезем гэты груз, які адзначыў. Так, і All Lines яшчэ ёсць. О, са Стокгольму. Уяўляеце, колькі гэта часу адыме. Так, картограф, карго, трас, так. Усё, мы ляцім вось дзе ён. Тое, што мы там адзначылі сабе.
вось ён. З Таранта у Неаполь. Таранто. Перамяшчаемся. Тампере, Таллін, Таранто. Няўжо нема? Нема. Чакай. Ёсць бары каля яго, ёсць Таранто. Так, а ў бары ёсць? Гаражик у бары. Берлин. Та ну, ты жартуеш, ці што? Ой. Так, нема. Гэта атрымліваецца, мне трэба ехаць ажно з Катанцара. Паглядзіце толькі вось адсюль, тое самае, што і з Неаполя. Ну, па адлегласці. Але ж дурное нешта. А дарэчы, а чаму б не сюды? Бары. А ну давай знойдзем. А ну давай тут знойдзем. Так. Марына ёсць. Ужо штосьці. І больш нічога. Так, адкуль? Кальві з Францыі. Бляха-муха, гэта ж далёка. 28 гадзінаў. Не. Я на гэта не гатовы. Гэта таксама здалёка. Так, а што яшчэ тут ёсць? У Ліворна ці ёсць у Ліворна Марына нейкая? Дарэчы, ёсць. Порту нема толькі. Вось гэтая кампанія ёсць жа ж. Шип'ярд, гэта ж павінна быць Марына ўсё ж такі. Вось, яна ёсць у Джэнаа. Джэнаа, гэта ж Італія, пакуль што. Джэнаа. Можа быць, у Джэнаа будзе лепей завесці. Так. З правага боку павінна быць Марына. І яе нема. А каб вас усіх расперазавы, да што такое? Алексей, вітаначкі, поспехи такія сумнеўныя. Поспехи сумнеўныя, неяк паспяховасць не прыходзіць. Дарэчы, у Наполі ў Марыну было, што не было. Так, а можа сюды, ці была тут Марына? Не было. А у цябе распавядзі лепш як? Палермо. Ніякай Марынай нават і не пахне. Зато есть у Катании. Марына есть у Катании. Ну-ка, давай сюда. Катания. И куда ты полетел? Так. Пусто. Скальяры у Катанию. Ну, не з Катанию у Кальяры. З Марыны ў Марыну. О, бляха, вось гэты імба мне падаецца.
Переносимся у катанию. Катание, ось яно, полетели. Дяка Богу, що всі знайшли. Зараз упершыню у Румунії. О, ти там, я пам'ятаю, мені жахи розповідав про Румунію. Чекаю на порожці, коли під рампу підключусь. Зрозуміло. І як там? Страшно ці? Це не все так страшно, як ти мені розповідав. Ого, 4300 будешь тягнуть. Ты что, здепаешься? Я ж только что себе брал. И она мне пишет, что... Ось так. System gotowy do pracy. Skręć w lewo, a następnie skręć w lewo. Я не хочу мне показывать, где тут Марина. Так, налево, потом направо. Логово цыгану. Ну яны ж нават знешне падобныя на цыганаў, слухай. Яны просто ўсе на один твар. Я, калі што, за румынамі, я сустракаўся ў Грэцыі один раз. Та, ну, бляха, не адрозніш, а ніяк. Нешта зламаўся у мяне GPS-навігатор. Трэба вось так ехаць. Так, разворот. Як там кажуць пра гэтую... Я чуў ад немцаў, што Румынія гэта асноўны пастаўшчык прастытутак па ўсёй Еўропе. Яны ж у еўразвязе, таму вольна перамяшчаюцца паўсюль. Што там злева нікога, справа таксама паехалі. 2 ночы прайшлі добра, але я поўныя бакі ўсё роўна не запраўляў. А, ну типу ти зрозумів, типу, каб не бути таким привабливим, так? Так, тут направо. А у тебя пытались увогуле, ці ты хочешь ехать в Румынию, ці не? Ці просто сказали, ну все, Алексей, наступний заказ з Румунії. Шурши туди. Цікаво, чому він... А, тому що це сустречний поток, все, розумів. Ну, головне, що ми проскочили. Все, остатнє нас не хвилює. Вас не питають, який проєкт прийде. На телефон туди і їду. Зрозуміло. Ні, це... Мені подається, це абсолютно зрозуміло. І як це... Ой... По-іншому і бути не може, напевно, ні? Так, яку яхту ми тут шапляємо, ось вона стоїть.
Я не вельмі хацеў ехаць. Ну, ты казаў уже, так, ты уже много раз казаў, асабліва пра тую гісторыю, калі ты там пра газ яшчэ, памятаю, распавядаў. Стоп, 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 стоп. Не туды націснуў. Skręć w lewo. Jedź Так, prosto. мне падаецца, некалі там было яшчэ адно дасягненне наконт яхты, што трэба даехаць учасна. О, я думаю, чаму гэта... Я не тое націснуў. О, я нешта паблытаў тут. На F6 націснуў, бачу, што статус задачы ёсць, а мапы нема. Так, нягледзячы на тое, што яны ў еўразвязі, то ўсё роўна пагранічны кантроль там можна таксама просіць хабар наглую, а чмурэць. Бляха, капца, як іх увогуле ўзялі ў еўразвяз? Яны ж там, па-першае, плятуцца ўнізе там, ці хапаю іх гэтых, як іх называюць, слухай, чыннікаў, якія дазваляюць табе быць уключанымі у еўразвязь. Нечага там хапіла ўсё ж такі, калі ўключылі. A następnie skręć w lewo. Але так, пра Румынію, дарэчы, я нічога добрага ніколі не чуў. Пра людзей, там, пра звычкі і ўсё астатняе. Усё нейкая херабора, ад якой ванітуе часам. Хоць 3 еўра, але ўсё роўна дай. Такія дзе кадры. Капца. Натуральна цыгане, слухай. Хоць капейку, але аджаць паспрабуюць. Цікава, іх зарплата якая? Ці гэта проста ў іх звычка? Ці ў іх там зарплаты няма ніяка, што яны так жабруюць на мяжы? Skręć w lewo. Три еўра хабру. Капец. Я памятаю, калісьці ў 2000 якімсьці там годзе, першым, пятым, зараз не ўзгадаю, не пятым дакладна, раней было. За пяты я пераганяў, ну, вешалкай быў гэтай, на каго машыну вешалі. То ехаў з чалавекам, і ўжо наш, калі што, памежнік, ці там мытны спецыяліст, я ўжо не памятаю, ну хіба што быў памежнік нейкі, які прымаў дакументы ў акенцы звонку, не ўнутры, таму што хутчэй за ўсё гэта і быў пабэжнік. Вось, то ён там штосьці прычапіўся да чалавека гэтага, які ехаў са мной, ну, чыя машына была. І тыпу адмовіўся браць дакументы. Той проста адышоў на крок адзін ад гэтага акенца, уставіў туды 20 еўра. І тыпу, на, возьми документы. Ён кажа, давай у конец чаргі. Ён, не, давай возьми, калі ласка. Узяў документы, што ты? Канешне, павернуў без грошай. Так што, бляха, і беларускія мытнікі таксама нармалёва так цягнулі на гэтай мяжы. Я просто тады ачмурэў ад такой нахабнасці, што просто вось так на мяжы і камеры тыпу віселі, што та пахую усім. Там просто уставіў документы 20-ку і зноў такі уперад чаргі. Каб прапусціў гэты. І тут не ведаеш, хто злачынца. Ці чалавек, які хабар даў. Ці мытнік гэта, які дакалупаўся да яго, што не было якогасьці там дакумента, ці што там, нейкай спраўкі. Я ўжо не памятаю.
Ну такое дурное нешта, ведаеш, тыпу дакласці трэба было. Вось дакумент гэты, ён адразу не падаў у акенца. «573 километра». Гэта мы ў Сіцыліі, калі што едзем. А там што, вулкан? Што? Такая гора не быў вулкан. А не, просто гора. Я ніколі не здараўся за свае 29 гадоў з тым, каб нехта прасіў хабар. Гэта ўпершыню. Сука. Ой, прабачце. Але вылаяцца на яго гэта найменшае, што я магу зрабіць. Ну, каб прасілі, то, напэўна, мабыць, і не. Нешта ты ведаеш, так я ўзгадваю, што з мяне часта прасілі хабар, насамрэч. Не памежнікі, не. Я пра сутнасці ў Беларусі. У мяне нават было, не паверыш, я калісьці працаваў на такую кантору, як Вюрт, як кіроўца, магчыма, ты ведаеш яе, ну, гэту гандлёвую марку. Дык у мяне нават было такое, што не пры працаўладкаванні, а пасля ўжо таго, як працаўладкаванне прайшло, там было размеркаванне кліентаў, якія ўжо даўно працуюць з кампаніяй, гэтак далей. Дык нават там даходзіла да, на мой погляд, гэта абсурд, не ведаю, што там вы скажаце, ці гэта з глузду з'ехаўшая кантора, ці што. Вось, на мой погляд, так і было, што чалавек, які адпавядае за тое размеркаванне, то бок непасрэдны мой начальнік, ён прасіў з мяне грошы за тое, каб ён мне налічыў гэтых вось выдатных, так бы мовіць, якія даюць абарот кліентаў. Ну, нават такое было. Хаця я працаваў у гандлі, то бок і ён жа ж гандляр, і я гандляр. І пры гэтым пры ўсім ён чамусьці з мяне не быў зацікаўлены ў тым, каб я рабіў нейкія абароты, развіваючы кліенцкую базу. Вось, я прасіў хабар за тое, каб ён мне налічыў гэтых вось добрых кліентаў. Карацей, такі вось інцыдэнт быў. Потым, калі я звальняўся, я яго заклаў, канешне. Бо за мной размаўляў дырэктар, таму што мне паказнікі былі вельмі добрыя. Я выцягнуў сваю базу кліенцкую, павялічыўшы абароты ў 2,5 разы. А чэлік, які даў хабар начальніку, той не павялічыў абарот. Ну там, можа было, но прыблізна там на ўзроўні 1,1 ці 1,2, нешта такое было ў яго. Вось, то бок, у межах інфляцыі, як я для сабе тады адзначыў. І калі я звальняўся, то са мной размаўляў гэты дырэктар, я яму казаў, што, ну, як бы звальняюся па якой прычыне і з якой нагоды, тыпу, і назваў, што калектыў у вас гаўно. Я за мяне не хачу працаваць, знайшоў сабе іншае. Больш прыватнае, больш цёплае месца. Больш адэкватнае. Вось. І у выніку нічога, як ты разумееш? У выніку нічога. Гэты чалавек, які хабар вымагаў з мяне, той працаваў да закрыцця кампаніі. Ну, там не кампанія была, дарэчы, у Беларусі, там было прадстаўніцтва. Але ён працаваў да самага яго закрыцця. Чакай, а вось ты як кіроўца, няўжо ў цябе менты ніколі не прасілі хабар? Ну так, намякаючы. Типу, што можна абысціся папярэджаннем. Все такое. Няўжо ніколі не было?
Так, 430. А, я розумію, тут же ж одлеглость ідей по морю. Тому так подається, що далеко. А насамрэч гэта ж нам толькі до порту доехаць. А море воно ж просто скіпнецца. Нават не покажуть, як ми пливем. Кораблик, некий паромчик, ці нешта подобное. Ні разу ніхто не просив, нішто собі. Я не ведаю, мабуть, у тебе твар занадто злостний. Ці занадто бедний. Пробашка или что? Типа, ну что с тебя взять? Ці наоборот, лепш не буду просить. Может, и там, не ведаю, там у плечах 2 метра. Ну, хотя бы 1,5. Тому такие поглядели, не, нахер. Я лепш сегодня буду без пива. Але ризиковать зубами не стану. Так, за увесь час было 5 правопорушений, 2 раза штрафы, 3 раза отпускали. Прикольно, конечно. А у меня слухи довольно долго ездил. Ну, мне было порушение, мне было с парковкой, мне было с хуткостным режимом. И 7 годов, 8 годов, мабуть, навіть, без випадків на дорозі. Ось. А потім мені пройшло гэтых 8 годов, і нешта так пам'ятаю, за 1 год было 2 разы. 2 разы при этом я не виноват был. То есть, то бок у мяне уписывалися на парковці каля хаты. Приходилось займаться гэтым фарбаваннем и все такое. О, чакайте, а мы тут ехали, до речі, ж, гэта была ноч минулый раз. Тому мы не сфоткалися тут. А зараз зробимо здимок. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Я пам'ятаю, як я тут ехал и у камеру глядел, что тут ничего не бачно. Стоп. Сюди. Феличі Гейт. Ну, не ведаю. Бачив і цікавіші речі. Я одразу пригоджався з усім, коли порушав, нема сенсу спрачатися, коли припиняють. Ні, звісно, коли порушаєш, я не пам'ятаю ні в одного разу, як спрачався. Але ось, наприклад, є інші люди. Знайомі, так би мовити, давай так. Знайомий знайомого. Їхав у Польщу зовсім недавно. Його припинили за порушення хуткісного режиму. Дик спрачався, стояв. Йому показували фотку його машини, а камера така, лайнова, використовувалася у той момент поліцією місцевою, польською. Что яны сфоткали фары, только по сутности видать было, а ни твара кіровцы, ни номера машины, ничего не было видать. Ты спрашался человек? Не хотел платить никакого мандата, ничего такого. Рамонок, вітаночки, хвилиночку, зараз розповіду, куди ми, що тут і навошта. Ось, так що посперчавшися, яны просто сказали ему типу 150 злотых замест 300 злотых і типу вали отсюда. Ось, ён на гэта пагадзіўся, то бок зніжку атрымаў за тое, што спрачаўся. Так, галоўнае яхту нам не зачапіць. Карацей, Рамонак, вітаначкі, дарэчы, едзем мы з Катані у Кальяры з аднаго італійскай марыны ў другую, каб перавесці вось гэтую яхту. Я спадзяюся, што там ёсць яшчэ задача ў мяне на перавоз яхты. Магчыма, тыпу без пашкоджанняў, без всялякіх там мандатаў і гэтак далей. Але мандат мы атрымалі, калі вы выязджалі з Катані ўжо. Вось, задача ў мяне зараз выконваецца другая да неважна, у мяне 3 задачы, то бок другая, якая называецца капітан, то бок з марыны, у марыну італійскую прывезці нейкі груз.
Вось мы гэтым зараз і займаемся. Спадзяюся, ўсё пройдзе добра. А да гэтага мы выканалі вось гэтыя усе шляхі вядуць у Рым даволі хутка. Так, кальяр. О, поехали. Я б сказал, так, поплыли. Так. Тут хутенько 2 кілометри засталося, бо звичайно марини каля порту знаходяться. Ось, так що поглядимо зараз, виконається, не виконається, красиво буде бачно. Яхта, до речі, невеличка, 6 тонн важить. Тому, магчыма другая вось гэтая задача. На чым кіруеш? Так, я з геймпада гуляю, Xbox One. Купляў сабе асобна. Вельмі падабаецца, да рэчы, бо ў яго 2 маторчыкі ёсць. Тыпу ён з вібрацыяй такой. Добрый, прыемна гуляць на ім. Адзінае толькі ўжо, слухай, амаль за год ён трошачкі дрыфціць у мяне. Трэба нейкую чыстку яму замуціць. Я ўжо там паглядзеў. Навучанні усялякія. Трэба будзе купіць толькі гэтую не скляначку, а ну, карацей, такі вось апрысківач маленечкі з спіртам, каб пачысціць усе кантакты і ўсё такое. Нечым там забрудзіўся унутры. Атрымліваецца з-за таго, што я катаюся вось у Еўратрак, у мяне заўсёды акселератар, то бок гэта правы рычаг RT, ці неяк так называецца. Ён часам падліпае, то бок недзе там пад кнопкаю, паміж кнопкаю і кантактам ёсць штосьці ліпкае. Вось, і што самае горшае, гэта левы сцік дрыфціць. Дрыфціць, калі вось карыстаешся, там уверх ці ўніз, ён не адліпае і бляха-муха. Не-не-не, хлопец, ты не падціскай мяне. Так, уписываемся, уписалися, добре. Выдатно. Ну что, мяркую, что стоит паркануться. Давай, парканемся. Head towards the red flag. Так, а як тут у мене чекай? Ось так. Ці хутчэй за ўсё гэта трэба было задам зрабіць. Ну так і ёсць. Так. Мы нікуди не спяшаемся, зараз будем паркавацца тут 2 гады 3 ночи. Что, Алексей, заздростишь? Что я могу так вось паркавацца? Так, треба змяніць камеру. Лепш за ўсё вось так. Так, гэта мне трэба вось сюды. Сюжетной кампании тут нема? Не. Тут толькі дасягненні, тут мапы фотареалістычныя. Вось нейкія там, як іх называюць, божа, адметныя кропкі, типу будынкі гістарычныя, все такое. Вось мы у Італіі, калі я набыў гэтае DLC, мы там і вулканамі займаліся, і все такое. Ну, шукалі вулканы, фоткаліся на іх. О, вода, паркануліся.
перадам гэта моцна. Ну як умеем, ну мы ж не прафесійныя. І ні халера ў мне не пайшла. Ні халера не пайшло у залік. Капітан не атрымаўся. Не атрымаўся. Так, дарэчы, колькі там стомленасці у нас, трэба адпачываць? Не трэба адпачываць. Трэба было скінуць, дарэчы, гэтую яхту. Як кажуць, ні сабе, ні людзям. Так, давай, то бок, калі гэта выспа ў нас, і яна нам не пашла ў залік, то нам трэба ў такім выпадку у Напалі, Наплес, знайсці Марыну. З правага боку, дарэчы. Не он нейкі. Так. О, хоба, што шукаеш? Шукаю дастаўку. Капітана хочу выканаць. Трэба адвезці груз у нейкую Марыну італійскую. Зараз я адвёз у кальяр, і яна не пайшла ў залік. По назве грузу яхту. Менавіта яхтака была. Яхта. 9 тонн. Queen, дарэчы. Але гэта ў Латвіі. Не падыходзіць ніяк. Эбора, Готсбург. Та ёлы-палы. Не тое. Эбора, Готсбург. Так, Таллин, Кордоба. Не тое, Лос-Сасары. З Анконы. Сасары доўга гэта будзе. Можа іншае нешта ёсць. З Анконы у Флоренцію. Але нет, гэта не то, мне трэба, каб справа яна была. З Кальві у бары таксама не падыходзіць. О, бачыш, Ольбія і Аячо. Тым больш гэта вялікая яхта, давай. Ольбія, Аячо, поехали. Вось жа ў сярэдзіне. Вырве, бляха. Я толькі што вёз з Марыны ў Марыну і не пайшло ў залік, таму што, магчыма, гэта было на выспе. Калі зараз не атрымаецца... Ольбія. Там ёсць нешта ў мяне. Ольбія. Гараж ёсць, выдатна. Калі не атрымаецца, то значыць, трэба будзе весці недзе на паўвыспе, а не па выспах матацца, разумееш? Ольбія. Дзе? Все зразумеў, трэба купляць. Так, ёсць трейлер, гараж. Та окей, так, сюди. Ольбія. Так, Аячо гэта Францыя. Там Італія была написано, що ти мені париш. W porządku, znajdziemy inną trasę. Зараз покажу. Пише, I currently don't have job. Гляди. Бачиш? Блять. Та який хуй, бля. Курвіска. Гэта мінулае было Італія, так? А я чо, не цікавить.
Рызыка, Стокгольм, Сасары, Таранто, Сасары. Гэта таксама Куін. Бляха, няма нічога бліжэй, каб хутчэй з гэтым справіцца. Італія. Тут нема, тут нема. Кальяри Мессіна. О, може тут, до речі. 9 тонн, яхта, о. Мне падаецца, гэта лепш за ўсё будзе. Wybrano cel. У кальяры лепш этот. Бачу. Доказал, что я лапухнулся. Так, у кальяры. Катание, треба знову купляти. Przelicam trasę. Паспі, як ліст контракта обновиться, а на що? Усё ж знесли, што трэба. Зараз заберам гэтую вялікую яхту. Спакойна павязем яе, спадзяюся, што нікога і нічога гэтае не зачапіўшы. І мандат, магчыма, не атрымаўшы. Як твае справы, распавядзі? Ужо сёння серада. Нечым заняты ўсе гэтыя дні, нічога не распавядаеш. Ведаю толькі, што ўчора дзеўчыну домой адвёз і ўсё. Ці адправіў, там не памятаю ўжо. Правадзіў да хаты, во, ты пісаў. Як джентльмен. Skręć w lewo. Чакаем. Што чакаеш? Trzymaj się prawej strony. Да хто тут ездит 45? Алло. Ты на Мустанзе? Давай. Тисни там педалью в подлогу. А, міграцію чекаєш? І що, ти кожен день просто чекаєш? Сябровка з Туреччини приїхала, чекаємо на міграцію. Да тебе баби з усього світу їздять. Что ты за человек такий цікавий? Поділися своїм секретом, а? То з Польщі до тебе хтось їздить, тут бачиш з Турції. Jedź prosto. Так, а мы нешта ўжо везлі ў гэтую Марыну, дарэчы. 2 адукацыі. Ой, не надо ўжо, слухай. Ёсць людзі, якія маюць 4 адукацыі. А вось мемы можа быць. Можа купляеш мемамі. Спаміш просто недзе там. На мамбе ці дзе ты, можа, сядзіш. Высылаешь мемы. Skręć w prawo. Так, яхта, дарэчы, мы павязем 9 тонн, а вось яна блакітная стаіць, правда ж? To była miła przyjaźń. Okej.
Ты моя родненькая, ты, а хто ж яшчэ? TikTok. До речі, новий дизайн каналу TikTok Insta. У тебе маєш на увазі? Чапляемся. Все, поехали. Як бы кажется, выдохнули. И с Богом. Я б себе такую набыл. Как гроши были. Вика намалявала? Не. З Вика не срослося. Бо пачалі нешта там рабіць за месяц, у яе нічога не атрымалася. Я вырашыў, што лепш у такім выпадку да нейрасеткі звярнуся. Я Midjourney у нядзелю гэтую насілаваў, так бы мовіць, таму што, сука, такая тупая нейрасетка табе не перадаць. Курва, просто... У мяне ледзь хапіла цярпення на яе. Мемы з TikTok інсты цягну. Ну так мне ты ж са мной таксама высылаеш там штосьці. Бывае штосьці добрае, штосьці не. Добрае я адзначаю. Бывае такое. Сапраўды бывае такое. Є там нейкія праблемы, то адно, то другое, то трэцяе, там крацей прагрэсу ніякага не было. Вось бачыш, я пачакаў месяц і сказаў, што тыпу не. Я так не хачу. Вось, і мы на гэтым вырашылі так. Я там не зачаплюся, спадзяюся. Проехали. Таму ўсё нормально. То бок Midjourney згенеравала. Калі хочаш, я магу табе даць аккаунт, можаш сам пагуляцца, таму што ў мяне я на новую плашку, маецца на ўвазе на шапку каналу гэтую. Я страціў і на лога. Я страціў прыблізна 100 токенаў і яшчэ ёсць 900. Можаш пагуляцца таксама, нейкую сотню сабе, калі ёсць жаданне. Так, куды мы ляцім? Вось сюды мы ляцім. У Палермо. Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową prasę. А так, канешне, Midjourney, яна прыкольная тым, што спадабалася адразу, што яна сапраўды добра малюе, сапраўды, то бок яна вельмі уважлівая да дэталяў, вельмі уважлівая да фотарэалізму нейкага там, ці ну, тэкстуру малюе просто вау, тэкстура, фактура, ўсё гэта супер. Але калі ты ёй пішаш ТЗ, ужо ў такіх падрабязнасцях, ужо як толькі не падыходзіш, не, гэтая курва ўсё роўна вырашае сама, што намаляваць. Ты кажаш, не малюй гэтага, а яна така, хто ты такі? Я творчая істота, буду маляваць толькі тое, што захачу. Ось, карацей, так я з ёю пакахаўся. Ну, гадзінкі 4. Я ўжо веку датрабую лепш ці каго іншага. Зразумела. Ну, як хочаш. Гэта ж твоя справа. Вось, таму Midjourney, ну такая, карацей. Калі з'явіцца зноўку настрой, калі буду гатовы зноўку працягваць гэтую бітву з Midjourney, то працягну. Калі не, то проста адменю гэтую падпіску. Вось, і няхай гэтыя 900 токенаў згараць. 30 км на гадзіну, боже ж мой. Не хачу парушаць, бо я памятаю, што было нешта такое з задачаў, тыпу давесці цяжкую яхту без усялякіх парушэнняў, без усяго гэтага. О, 32 можна паставіць сабе на... Вось, то можа удасца выканаць гэтак. Там праз чат GPT раз
Не, ты што, чат GPT гэта розныя рэчы. Чат GPT і Midjourney яны па-рознаму абсалютна генеруюць. Там розныя алгарытмы. Я просто ж, калі ты забыўся, мабыць, мы ж зараз распрацоўваем прадукт на аснове чата GPT, то бок Large Language Models. І Midjourney гэта зусім іншы кшталт гатунак нейрасеткі. Ну, то бок у іх падыход абсалютна розны. Midjourney, напрыклад, не разумее цябе, калі ты размаўляеш з ёю як з чатам GPT. Яна тупа нейкіх рэчаў не разумее. Ёй трэба казаць выключна тэхнічную інфармацыю, якую ты хочаш убачыць на выніку. Толькі так. Вось, ну і пры гэтым, пры ўсім, яна нешта сама дадае, выдумляе, карацей, ну, такая, у гэтым сэнсе яна прикольная. Вось, і, ну, і гэта ўплывае, дарэчы, на тое, што ты не хочаш, напрыклад, там, пішаш, вось табе малюнак, але зрабі мне з гэтага малюнка тое самае, выдалі толькі вось гэта і гэта, і яна табе проста іншы малюнак падсуне. Лоцманскае судно. Ну, я калі раблю апісанне відэа для YouTube, там вынікі бываюць цудоўныя, бываюць не такое. А апісанне відэа для YouTube я сам пишу заўсёды. Чого такого не дадаю. Теги толькі генерую з дапамогай чата GPT. Добра у яго атрымліваецца. Лепш, чым у мяне, 100%. Так, все тут. Хлопцы перекидываются на мой пас. Давайте, перекидывайтесь худший. А описание максимум я только перекладаю, до речі. Только перекладаю. Потому что тягнув з нейких там часописів англомовних. Ось і все такое. Короче, краду информацию. Jedź prosto. Блять. Писюк. Едет сзаду, где там, а? Капи пиздишь, так и есть. Пристроюся, бляха, ззаду, не бачно його ні одної, ні у правої, ні у лівої люстерка, бляха. Дочекався, поки 50 зроблю. І одразу вел, говнюк. Всяк бесить з такого кшталту задачі. Коли тобі нельга мандат отримати. Я ще ніяк можу зрозуміти, що ти мусиш там без пошкодження все такое приїхати, але як правопорушення не зробити, що то мені було залишнє, подається, вот так. Що, до речі? Про Сирию? А что там думать? Там уже все вырашено, не? Там уже все вырашено. Допекли просто краину и все. Таму, ну, што тут яшчэ чакаць, калі адзін ёлаб кіруе краінаю, які не можа кіраваць краінаю, у яго гэта не атрымліваецца, яго падтрымлівае яшчэ адна дзяржава ёлаб. Што там яшчэ магло быць? Блядь, не ведаю. Дзякуй Богу, што гэта здарылася. Всё, што я могу сказаць.
Добры прыклад. Мяне больш ведае, што цікавіць зараз не Сірыя, ні ў якім выпадку не Сірыя, не. Мне зараз цікавіць, я буду вельмі пільна сачыць за тым, як зменяцца стасункі паміж Эрдаганам і вось у гэтай шоблы маскоўскай усёй. Ось гэта, над гэтым можна будзе проста, не ведаю, там, не 1 літр кавы выпіць і гарбаты. Сочачы за гэтым. Ды ўражанне, ну, па-першае, я не сачыў ніколі. Ніколі не сачыў, што там было, чаму там было, як там было з гэтай серыяй. Вось, толькі нейкія там... Так, улева. Давай. Ты ж мяне не падаб'еш, я спадзяюся. Вось. Таму ўсё, што я ведаю, гэта не спецыфічная нейкая інфармацыя, якую можна браць, тыпу там Deep State і ўсё такое, бляха-муха, вось так і ведаю, што нехта з'явіцца, казліна нейкая, бля. Вітанашкі, Анюта, вітанашкі. Чаму на польскай цікава? Натхненне ёсць, на маю думку, все адбылося заканамерна. Ну, так я і кажу, што заканамерна. Што, тыпу, калі ты, нават як я, проста зверху нейкую інфармацыю возьмеш сабе і верыш у справядлівасць у гэтым свеце, то па-іншаму адбыцца не магло. Проста на ўзроўні, на падкорцы недзе там. Таму, ну, адбылося, дзякуй Богу, што адбылося, ж кажу. Таму што, калі ты спрабуеш утрымаць уладу, ты не можаш не падтрымліваць, як гэта, калі ты утрымліваеш яе за кошт сілы, так, за кошт арміі, ты не можаш ігнараваць існаванне гэтай арміі, ты павінен яе забяспечваць усім, а не сваю сраку, прабачце, натхняць. Паглядзіце у Лукашенка, як робіць усё. Ён проста давядзе краіну да краху, але, курва, усе менты будуць жыць у масле. Вось так трэба рабіць, інакш ты не вытрымаеш і не праседзеш на гэтым месцы больш за год. Так, больш за тое фішка ў тым, што у 16-19 самі расейцы казалі, што як толькі мы сыдзем, Башара выставіць на вілы. Я не памятаю такога, дзе б яны гэта казалі. Насамрэч. Я гэтага не бачу. Тут ведаеш, што мне падаецца, расейцы шмат на каго так казалі. Яны шмат чаго кажуць. То яны там проста ў ядравы попел усіх пераўтвораць і гэтак далей. Гэта ў іх між тэкстам ідзе. Любая, тыпу, без нас не будзе нікога. Ось і ўсё. То бок тут проста супала. Ці не трэба быць нейкім глыбокім аналітыкам, каб гэта ведаць. Что там так, войзнеры размотали по Африцы, нема пехоты для шэрых аперацый, гэта ж сенсу, боже, я таких не ведаю, слідкаваў за імі, ну, добра, калі слідкаваў. Што яны там рабілі, як яны рабілі? Па ўсялякім выпадку, добра, што тое зрабілася, гэта я маю на ўвазе не падумайце пра народ Сірыі. Я кажу пра менавіта падзеі, якія адбіліся на рэпутацыі краіны-агрэсара. Вось. А выключна, што тычыцца народу, то тут, ну, мне падаецца, пытанне вельмі адкрытае. Таму што сярод груповак тых, наколькі я памятаю з навінаў,
там да халеры гэтых радыкалаў, ісламістаў. То бок, нішто там добрага не адбудзецца. Мяркую, так. Магчыма, гэтыя радыкалы, яны займалі такую пазіцыю выключна дзеля таго, каб прывабіць на свой бок ваенізаваныя вось гэтыя часткі, людзей, групоўкі, каб яны выступалі за іх. А ўжо калі атрымаюць ці атрымалі палітычную ўладу, яны адумаюцца і будуць паводзіць сабе як сапраўдныя палітыкі. Пякуючыся, клапочачыся аб насельніцтве. Вось так я падказаў табе, Лерой. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. З'язджаю. Так. Чекай, ВРВ, зараз вийду на ровну дорогу. Ай, блядь, ну... Ёбаный компот. Ни, блядь, ни одно, так другое. Просто, блядь. Курва, блядь, вось... Яно села акурат у той момант, вось, калі я вёз гэты груз, які шкодзіць нельга. You said the same thing I told ya. My eyes are clear, no secret. I wanna know, was it serious? Так, там, карацей, было інтэрв'ю чела, які ганяў Сірыю. Isn't easy to show with the way Ад'язджай ты ад гэтай прямо. Я спадзяюся, толькі цягач пашкодзіўся, а не груз. Так, бо армія заўсёды... Што... Сеў геймпад, акумулятары селі. Дзякуй Богу, што тут акумулятары просто перакінуў і ўсё. У меня заўсёды гатовы набор напоўніцу зараджаных. Але ж, ну... Калі яно здараецца, просто цягнеш груз, гэта добра. Но калі ты цягнеш груз вось тыпу яхта, яна вельмі лёгка шкодзіцца, і не забачыў. Не заўважыў, ці было пашкоджанне на самой яхце. Jedź prosto. Так, ён распавядаў, што аператыўна ўзроўню генералы асада не маглі арганізаваць нават патруляванне, і каб змагацца з ІГІЛам, вагнера расейцы дамаўляліся з СНС курдамі, каб змагацца з ІГІЛ. Бо армія Асада была проста на ўзроўні падлогі. Можа быць, чаму не? Не, ВРВ, ты зараз такія рэчы кажаш, я ўвогуле гэтым не цікаўлюся. Вось гэтая вайна, ўсё такое, падраздзяленні. Я гэта з іншага боку толькі разглядаю. Вось у прыкладзе Расіі і Украіны мяне гэта хвалюе, таму што я частка гэтага свету. Што я па-іншаму не магу. Я ведаю увесь кантэкст, увесь падтэкст і ўсё астатняе. Гэта я пакажу. А вось так разважаць пра тактыку, стратэгію, перамовы, з гэтымі дамовіліся, з гэтымі не дамовіліся, на якіх умовах. Ой, гэта я ад гэтага вельмі далёкі. Хіба гэта бяда, дробная тэхнічная накладка. Так і ёсць, ну то так. Але бесіць, прабачце, калі што. Селі, замяніў, бачыш, настрой добры, пакуль што. Вось так і ходзіш палову гульні без ПНБ. Так і хожу, без ПНБ. Так і хожу, так і жыву в РВ, так. Бо я такі. Jedź prosto. І ведаеш што? Я магу назваць сабе даволі шчаслівым чалавекам і без гэтых прымочак і ўсяго астатняга. I think we're made of something. I think we're made of something. Trzymaj się prawej strony, a Tak. następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Вось ты ж заўважыў, дарэчы, вось учора, што гульня мне спадабалася самому.
Гэта ж я ўпэўнены было чуваць, што яна простая, яна не вымагае цябе нічога. Там, прабачце, ці то ў мяне ў руцэ вальтер, ці то дубіна, ці то склянка нейкая, ці нешта яшчэ. Так халера, мяне гэта не цікавіць. Падкраўся ззаду, рыдлёўкай па храпціне даў. Раз, другі. О, вось гэта кайф. Уся тактыка. Смешную гітараю. Во. Гэта норма. У кожнага свая норма. Абсалютна згодны з табою. Тут, мне падаецца, ведаеш, а галоўнае у гэтым усім гэта проста агульная мэта. То бок, каб мы былі, як беларусы, аб'яднаны агульнай мэтою нейкай. Каб была адна на ўсіх, зразумелая, простая, і ўсе яе падтрымліваюць. А ўжо што там па дэталях, ПНБ, ХТШ, ці што там яшчэ ты пісаў гэтае, ой, там іх не. Так. Тихонько. Так. Гэта ж яхта, яна не лічыцца ж цяжкім грузам, правда? Яна ж не была адзначаная гэтым сімвалем. Не пайшла задача. Нема капітана. Курва, як ты заенчыла, што ты за гульня? Гэта, дарэчы, была выспа. Усё, мы шукаем, калі шукаем. Зараз трэба нам пайсці паспаць, правда ж? Не трэба. Дзе мы знаходзімся, неважна. Все равно будзем тэлепартавацца. Мы будзем шукаць зараз на паўвыспе, то бок не па выспах катацца у пошуках яхты, а выключна, не ведаю, там, у Неаполь, ці яшчэ куды адвезці. Пескара. Анкона, Пескара. О! Але гэта не яхта. Вось гэта бы добра было, але не. Так, кальяр, Анкона, кальяр, бляха. Даволі далёка. Так, читаю описание. Да, читал я уже описание, что там только потребуется груз у Марина 200. Доставить груз у итальянскую шип'ярд. Это ж Марина, правда ж? Марина. То бок это не абавязкова яхта, да речі. Это просто повинна быть Марина. Італійська. Але сапраўды, так я ж тебе зараз прочитав її. Давай так зробимо. Так. Сюди ось. Зараз знайду Steam. Так. Капітан, гэта чортова. Так падавалася добра, звычайная нейкая ачыўка і дасягненне гэтае. А аказалася такая срака. Кар'ерыст. Так, рейнджер, конкистадор, это все не тое. Ой, Сейлор, ты мне нешта такое кажаш, яхты ў гэтае возіць. Мастодон гэта не запісанае. Так, Грантургайд это не тое. Дзе Кэптэн? Дзе упал? Во. Deliver cargo to all Блядь, to all, курва. О, стопе, у такім випадку, гэта куды мне возіць? Іх толькі дзве. Шип'ярдаў. Што гэта азначае? Italian Shipyards. Italian Shipyards. Гэта не Марина. Гэта не Марина будзе. Гэта будзе не Марина. Гэта нешта іншае.
Так, ми ж на англійській мові, правда, у мене інтерфейс, правда. Ні, так не знайти Shipyard. Курвіска. Так, давай спробувати. Раз пошуковик. Що каже наш пошуковик? Мессина і Анкона. Кантьєре Навалі. Бля. Каб вас расперезала. Кантьєре Навалі. Ось як називається гэта месціна. Куди нам треба 200? Так, поверніся. Навалі. Чому так усе складано? Бачиш? Ось яна, гэта синенькое паскудство. І нам не з яе, нам у яе трэба весці, і нічога нема. Пайшлі спаць. Так, пробачьте, я чатики позакрывал. Бачу, коли что. Як там ВРВ разрывается. А мы гэтай яхты цягаем, бляха. А, я Steam не скрутил. Пробачьте. Так. Ось так, поехали. У меня не переключаться, у меня просто стоит окно поверх гульни, там вот так. Треба зворочувати, как вы все бачили. Ось сюди треба привезти. Груз. Что, дед, ты нечто пытался менять, что? А то нема часу, до речі, улучшається чомусь. Оп, не туди. Поверні, стерно, ось так. Кладемся спать. Будем чекать, что там з'явится у нас. Сюди, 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 сюди. Навалим. Да, и холеру нема, бляха-муха. Змінить, не змінять. Что так, что в этом. Давай яшчэ поспим. Дасці он яшчэ раз поспать нам. Повинен. Да уже нічого. Так. Навалим. Та не хочу їм нічого такого давати, паскуда. Так, вось каб за іх адвесці, гэта было б, конечно, добра. А у іх, гэта, конечно, складана. Так, ну что в таким выпадку, давайте паспрабуем нешта завесці. Па-першае, наша задача, якая зовецца неабходна зрабіць. Гэта за 3 разы завесці 195 тоннаў. Так, так. Таму мы просто зараз скинем. І па вазе. Треба знайсці price, road, weight. Ось так. Хоба. 70 тонн. Із Неаполя у Терні. Падиходить.
ляцім у Неаполь. Калемеле. Гэта цяжкі не гаварыт. Так. Так 70 тонн ён падыходзіць жа. Ён жа ж па вазе падыходзіць. Локомотивы лічыш? 61 тонна. Так дык на 195 тонн я не адвязу локомотивы. Бо іх не выстачыць. 3 штукі, бачыш, яны разам будуць 183 тонны. А мне трэба 195. Як найменей. Іншае DLC. Дык і абодва усталяваныя. Написано oversized cargo. Но 70 тонн подыходит. Deliver более 195 тонн. Oversized cargo in 3 deliveries. Мне подается, оно подыходит. Карацей, 5 доставок на 250 тонн. Так само есть такое. І гэта вось тады локомотивы падыходзяць. Але гэта не адносіцца да Мастуду. Гэта іншае дасягненне. Пераблыту. То бок нармалёва. Даеш дазвол? Давай. Все, ляцім у Неаполь, ляцім. У Неаполь. Так, у Неаполь же ж трэба было ляцець. Даю дозвол. И все, полетели. Мы от босса маем дозвол, можем ехать. Все, 2 километра. Короче, мне благо было бы заехать, адрамонтовать гэтыя 4 адсоткі, якія у нас страчаныя за кошт того, что мы улетели у лимиты дорожные, коли у меня аккумуляторы сдохли. У мяне, наколькі я памятаю, 3 ж DLC ёсць у Евротрак сімулятары, звязаныя з гэтымі негабарытамі, пазагабарытамі і ўсё астатняе. І ўсе 3, наколькі я памятаю, усталяваныя. Трэба будзе пераправерыць, дарэчы, машыны і не. Нешта адное у бандле адсутнічала. Такое можа быць.
Ось той поворот. Trzymaj się prawej strony, a А, мы тут не проедем. Тут шлагбаум. До речі, то дзивно зроблена механіка переїзду бордюрів. Часом можна зачепитися. Ці надворот подкине кудись у повітря. Гэта як я пам'ятаю на травнік з'їхавши на узбоченому дорогі. Там так само просто піу запулило у повітря. Так, ось ми на місце. Давай сюди. Давай, так. Беру. Давай, пытается по 5 разов. О, едем у ночь. Зараз будет ночная у нас мапа. Ну, одну з трьох завезем, що протягнемо на наступному тижні. Цягать гэтыя габарыты. Хлопцы, ну давайте уже отпускайте. Так, мы с сопровождением едем. Ви серйозно ось зараз зробили мені так, як я якраз бордюри їздив? Чи це не бордюр? Це так. Ну, нечто так, дірка ніяка у землі. Ти за мною, чи хто за мною? Неподобно, что он едет передо мною. przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Где ты там, бляха, я знову забувся на те, що... Чимось там можна зачепитися ззаду. Na rowie jest Так, о, добре, супроводження есть. Ось воно. prosto. Skręć w prawo. Все, добре, уписалися. «340 кілометрів тягнуться, боже на ми. Це буде довго, мені подається. Przygotuj się do skrętu w prawo. Так, у правий бок треба буде їхати. Skręć w prawo.
Вось гэта цягаш, бляха, 70 тонн цягне угару, як шалёны. Так, хлопец, поехали, поехали. А ззаду, будем чакаць той, хто ззаду. Ну, давай почакаем. Усё, поехали. Ці ён яшчэ там не пад'ехаў. Вольва. Ой, не тое слово. Волод, я бы так назвал його. Ці як ти там? Ашкош любиш називати. Твой улюбленець. У SnowRunner. На rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Так, паміж гэтымі знакамі праслізнуць снег. Хоп. Ашкош, ну, американскі, што? Ну, ты просто яго так любіш, я ў сэнсе таго ў SnowRunner. Вельмі часта ўзгадваеш і гэтак далей. Што лічыш, што Вольва гэта Ашкош у SnowRunner. Я гэта меў на ўвазе. Так. Тут я бачу будзе такі даволі рэзкі паварот. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. As the skies light up, they believe we are blissfully unaware. Zjedź This activity by non-human extraterrestrial technology О, выдатна атрымалася, не чакаў нават гэтага. Лічу, што нешта ўсё ж такі зачаплю. О, а вось гэта прикольна. А як праязджаць праз гэтыя вось брамы? Ага, аб'язджаць. Вось яно што. У нас ёсць план, і мы яго прытрымліваліся. Что, мы яшчэ не на трассе, правда? Я бачу, там яшчэ будзе разворот на кольце, амаль што. Не на кольце, на пятле. 326. Боже, мы уже едем, мне падаецца паўгадзіны. Толькі 20 километров проехали. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo.
Все, разгоняемся, ды едем. Так. Бо мене шашы хуткасны. Цікава, колькі я з гэтым грузам 70 тоннаў змогу разогнацца. На Вольво. Так, а трэба неяк, мяркую, на левы пас. Ты не так не мяркуеш, хлопча? Ці тут асобны будзе з'езд? Асобны з'езд, добра. Цягнемся, значыцца, далей тут. Давай улево. Чуешь? Давай улево. Хто не ведае, просто дадам, што я не магу праехаць яго і пакінуць ззаду. Бо гульня просто скіпне назад. Скажа, што вы памыліліся, нешта не тое зрабілі. Ай-яй-яй вам за гэта, і вяртайцеся-ка вы назад. Да гэтай вось машыны суправаджэння, таму без яго я не магу перамяшчацца. Вось так. Такая механіка. Кавайце, её не хоча. Ну і добра, і паехалі сюды. Так, піша, што мы праз 3,5-4 гадзіны амаль што доедзем до месца. Магчыма, магчыма. Ага, право з'їжджаємо. Добре. Ще знаходяться ті, хто обганяють, подурели ці що люди. Могли б уже і по третьем пасе ехать, а не побач со мной. Что, так тихо у сенсі? Ти не чуєш, що я кажу? Меня чутно? А, все працює. Это у тебя нечто было, так? Некий затык. Зразумеў. Дарэчы, я сёння думаў, што я здыму фармінг-сімулятор до конца. І магчыма, памятаеш, абмяркоўваў з табой, што можа і змантую, а потым... Куды ты так хамуеш? Ты што, падурэў? Бляха, вілейскія гэтыя.
Ой, кіроўцы, карацей, што я за сёння паспеў зрабіць? Я нават не паспеў зняць, вось што. 3 гадзіны здымак і пакуль што яшчэ не дайшоў да нейкага лагічнага завяршэння гэтага відэа, таму працягнем заўтра. Вось, ну павінен заўтра паспяваць, мне падаецца, там не павінна нічога перашкодзіць мне. Нягледзячы на тое, што, дарэчы, праект з'явіўся гэта, аб якім я табе казаў. І магчыма, там нават пойдзем на спатканне. Вось, то ўсё роўна я павінен паспяваць усё зрабіць. Ну, калі не, то не. То на гэтым тыдні відэа па фармінг-сімулятара не будзе. Калі зраблю, тады і выпушу. Ці то ў нядзелю, ці то ў суботу. Але гэта не важна. Цішэй, цішэй. Ух, дзёрзкі. Стаміўся? У сэнсе стаміўся. Калі здымаў, стаміўся, ці што? Што ты маеш на ўвазе? Не, калі ты пра гэта... Там няблага ідзе, там вельмі пазітыўны будзе ролик. Мне пакуль што падабаецца, як атрымліваецца. Таму я мяркую, што гэта будзе такі хорошы. Як калі так можна сказаць. Ну, сапраўды добры павінен атрымацца ролик. Цікавы. Просто, што бачыш, вымагае нічога страшнага, справы паважней, само сабой. Вось. Просто, што бачыш, колькі уже 3 дні прайшло, я здымаюся яго. Один ролик, бляха, 3 дні. Капца просто. Не, конечно, гэта не паўнавартасныя дні. Гэта я ўжо для астатніх кажу, але ўсё роўна. Так доўга яшчэ не атрымлівалася здымаць. Каб разбіваць ролик, які выйдзе па выніку на 20 хвілінаў. 3 дні здымаць, не такое. Гэта ўсё ферма, гэта ўсё ферма. Завтра, дарэчы, я планую не сталкера стрыміць. Я ўсё ж таки думаю Індыяну Джонса працягнуць. Нешта не ляжыць у мяне душа да сталкера. Няхай он там пыліцца недзе у куточку майго сумлення. Ось, але са сталкером пакуль няма ніякага жадання працягваць. Гульня такая, ты маеш на увазе фармінг? Так, безумоўна. Там ніяк не скараціць, там трэба ўсё сваімі рукамі рабіць, а інакш не цікава. А што смешнага? Так, тут трэба ўзяцца ў правы бок будзе. Можна, ты на конт сталкеру, што будзе пыліцца ў куточку сумлення. Так. Бо ведаеш, што я тут просто пасядзеў, неяк падумаў, паглядзеў на статыстыку. Увогуле апошняя, вось на гэтым тыдні статыстыка на канале просто жудасная. Фу. Мярзотна глядзець. Ніякай... І пры гэтым яшчэ бачыш -1 сёння падпісчык просто. Вось. Сабе неяк там пад нос мармытаў нешта. Што, блядь, прыбачце за блядь, але яно гэтага не варта. Вось гэтыя высілкі ўсіх і так далей. Усё, што робіцца, гэты эксперымент за апошнія 2 месяцы паказаў. Хуй з хуй, як казаў Хрушчоў. Вось, што да чаго, што да чаго, што каму і гэтак далей. Таму на наступным тыдні ўсё сур'ёзна зменіцца.
Я нават не буду па сутнасці, я нават не буду чакаць нейкіх вынікаў завод, бо гэта бессэнсоўна. Няхай чакалкі чакаюць. Не твой, так, не мой. Не, гульня, ведаеш, можа б і была цікавей, калі б пра сталкера, калі мы кажам, разважаем, то ўсё будзе добра, я ў гэтым упэўнены, бо інакш я не хачу рабіць. Я наконт сталкера, што хапае праблему ў гэтай гульні. Мне асабіста мне не заходзіць такая атмасфера, якая маецца ў гульні. Пры гэтым пры ўсім ёсць крытычныя праблемы. Крытычныя праблемы не звязаны з крашамі гульні, не. Вось акурат такі краш у гульні мяне ніяк не бянтэжыць. А вось на апошнім стрыме адбылося тое, што з-за бага у мяне лакацыя адна, то бок вёска, у якой павінны былі гандлеры, нейкія байцы, якія, магчыма, там бы дапамагалі, калі б я кросмок пацягнуў на спіне да іх, і ўсё такое. Яна проста была знішчана толькі таму, што, быў дурны баг, што маналітаўцы ў гэтай вёсцы стралялі, а ніводнага маналітаўца ў вёсцы няма. Вось, і карацей, атмасфера ў гульні, спецыфічная. Вось гэтае пастаяннае напружанне, бязглуздае вось гэтае вошканне на 2 кіламетры, 1,5, а ты цягнеш хабару ў надзеі на тое, што ты яго прадаш, а па факце ты прыходзіш на тое месца, дзе ты павінен быў яго прадаць, а гандляр з тобой не гандлюе. І такі, ты ёб твою маць, колькі гэта будзе яшчэ цягнуцца, Карацей, мяне проста гульня дастала, калі не сказаць больш, вось так. А калі дзеці ёсць каля мікрафонаў, то няхай заткнуць вушы, бо гульня мяне заябала. Нават праз тое, што прайшло ўжо колькі тыдзень, я не гуляў у сталкера. Вось ні кропелькі жадання няма, просто нават запусціць, паглядзець, што там у ёй. Вось процілегласць просто распавяду гледачам, якія ёсць, гуляўшы ў Star Wars Outlaws, усе казалі, гульня гаўно, і тое-сёе, і 5-10 пра гэтую гульню. Мне гульня спадабалася. Норм, сярэдняя, з плюсам. Нават не змяніўшы свайго меркавання на гэты конт. Вось Аня не дасць схлусіць, я гульню запускаю нават калі ўжо па-за стрымом. Просто для сябе. Таму што цікава, курва. Для свайго задавальнення. Менавіта гэтыя змены і чакаюць канал. Так, толькі для свайго задавальнення. Буду рабіць толькі для сабе. Больш не для канала. Назовем гэта так. Вось, і з наступнага тыдня гэта і пачнецца па сутнасці. Але ўсё роўна заўтра будзе ў нас Індіана Джонс, а паслязаўтра будзе зноў Космоўранер, там мы ўсё з ВРВ ды абмяркуем гэта ўдваіх. Так бы мовіць, падзелімся думкамі. Можа, нехта яшчэ забяжыць, нейкі вожык, ямка, можа яшчэ хто нешта дадасць. Але па факце тое адбываецца, што імпэт і укладанне у гэтых вось умовах яно не акупаецца у бягучых умовах. Таму тут проста трэба неяк чакаць. Больш нічога. Просто чакаць. Пойдзе, дык пойдзе, не пойдзе, дык не пойдзе. У любым выпадку, а ведаеш, калі ты робіш з задавальненнем, а астатнія таксама гэта адчуваюць. Ведаю, так. І па факце ведаеш, што я на мінулым тыдні так нармалёва адпачыўшы, на гэтым тыдні атрымліваю асалоду, калі раблю, напрыклад, той жа Veilguard ці Cities Skyline. Мне падаецца, вось гэтая серыя Cities Skyline, якая выйшла сёння, дарэчы, і заўтра яшчэ выйдзе такая ж вясёлая і ўсё такое, на мой погляд, яны атрымаліся добрымі, вельмі добрымі. Вось. І пры гэтым пры ўсім аддачы няма увогуле ніякай. То бок ты разумееш, што штосьці не тое.
Штосьці не тое, ты нешта не тое робіш. Калі ты так здорава укладаешься, калі ты мяркуеш, стараешься і спрабуеш нешта новае, нешта іншае, крацей, і табе падабаецца, мне падабаецца тое, што я раблю. А гэта не заходзіць аніяк, то разумееш, што ты нешта не тое робіш. Вось гэтае сэнсаванне, што нешта ты зрабіў марна, яно проста, бляха, руйнуе цябе знутры. І што ты стаіш? Чаму ты стаіш? Што табе на кальцы стаяць. Ой. Ну і што мы будзем рабіць? Мы будзем стаяць чакаць, пакуль яны з'едуць, а яны не з'едуць. Таму што што? Правільна, таму што менты стаяць. І як гэта перамагчы? Я не ведаю. Давайте лепш у чаціку паразважаем аб чым-небудзь. Ці можа проста ўзяцца ды скараціць. Хаця гэты ёлупін усё роўна не прыедзе. Паўз гэтых, якія на кальцы стаяць. Адпусці, не хвалюйся. Ну, дык працую над гэтым. Ну, ты тут таксама, ты кажаш так, нібы ўсё зруйнавана. І ўсё такое. Не, мы увесь гэты год з красавіка і па сённяшні дзень увесь гэты год рабілі высновы, рабілі тое ці іншае, але ўсё было накіравана менавіта на тое, каб даведацца, каб атрымаць гэтую інфармацыю, якую сёння я валодаю. Вось, і безумоўна, гэта толькі заради таго, каб ведаць, што рабіць далей і як рабіць далей, таму не ў гэтым сэнс увогуле такіх падзеяў. Ну, блядь, яшчэ адна гульня, як дурная. Паехалі, не ведаю, што тут яшчэ рабіць. Чакаць, пакуль яны раздупляцца самі сабою. Адзін на аднаго стаяць, пазіраюць. З'едź z ronda. Ось так, мінус знак. Так, зараз паглядзім, дарэчы, як гульня на гэта адрэагуе. Ці яна выпусціць тую жоўтую машынку, якая суправаджэннем з'яўляецца для мяне, ці не выпусціць. З таго затыку на кальцы. Чакай на мандат. Не, мандата не будзе, мяне проста перанясе. Мне гульня папярэдзіць, што я нешта не тое зрабіў. І яна скажа, тыпу, мы цябе павернем назад у тое становішча, калі ты быў у бяспецы. І ўсё. Вось што яна зробіць. Мы ж так зрабілі ўжо адзін раз. Дарэчы, 12 кілометраў усяго. Ну вось, бачыш, вось яно. Пеналці 15 000. Ну, давай. Wybrano cel podróży. Давай, дзе машынка? Дзе жоўтая машынка? Дарэчы, 12 кілометраў заставалася да мэтавай кропкі. А я ззаду... Так... Не, не пушу нікого. Я не пушу нікога, апроч гэтай жоўтай машынкі. Ты што, ты мяне будзеш пераносіць, а машынкі гэтай не будзе суправаджэння? Ну. Па правілах ездзіць? Не, там не правіла. Там не правіла. Ідзі ў сраку, ведаеш?
карацей. 21:14. Мяркую, што на гэтым можна завяршыць, таму што місія, калі што, я вам зараз патлумачу, што адбылося на гэтай місіі, калі мы цягнулі гэты надпамерны груз. Адбылося тое, што на кольцо, калі там былі машынкі легкавыя, звычайныя, нубаўскія, там зараспаўнілася паліцэйская машына з маякамі, яна іх зупыніла. Жоўтае наша суправаджэнне таксама, пад'ехаўшы да кольца, зупынілася, і ўсе стаялі тупо, глядзелі адзін на аднаго, таму што жоўтая не паедзе, пакуль на кальцы стаіць нейкая перашкода, тыя, якія стаяць на кальцы, не паедуць, пакуль стаіць паліцэйская машына з маякамі сінімі ўключонымі. Вось. Гэта азначае, што проста ўсе будуць стаяць, пакуль, не ведаю, там раніца не прыйдзе ў наш дом. Я спадзяюся, у вас таксама цёмна, як у мяне. Вось, таму трэба было скіпнуць ці праехаць уперад. Уперад не давалі праехаць, таму што за мною машынка жоўтая моя не ехала, нягледзячы на тое, што я праехаў уперад. Вось, таму проста прыйшлося скіпнуць гэтую місію. Добра. Дзякую вам вялікі за прагляд. На гэтым мы на сённяшні дзень скончым. Адное дасягненне плюсам пайшло, другія два не ўдалося выканаць. З першым, якое называецца Must to do. Усё зразумела, яно даволі цяжкое, мы будзем выконваць яго далей. Капітан атрымалася нейкая вычварэнская, таму што па ўмовах, якая апісана ў Steam, не зразумела, што было, што трэба было рабіць, калі стала зразумела, калі мы даведаліся гэта з дапамогай Гугла, то атрымалася, што даю выканаць, то цяжкавата, не проста так. Гэта мы ўсё будзем рабіць на наступным стрыме праз тыдзень, у наступную сераду. Дарэчы, на наступным стрымы я кажу так толькі таму, што мяркую, што мы будзем стрыміць Індыяну Джонса, танкі і Еўратрак-сімулятар. Далей паглядзім. Усё абмяркуем, у пятніцу ўвечары заходзьце, бо мы будзем абмяркоўваць планы разам з ВРВ. Магчыма, SnowRunner застанецца таксама ў павестцы. Паглядзім. Вось, а магчыма і не. Карацей, гэты месяц, не месяц, давайте так, 4 тыдні. Эксперымент вечаровых стрымоў на 2 платформы з выпускам 6 відэа адначасова. Яно падыходзіць да завяршэння, і ў пятніцу мы будзем падрахоўваць гэтыя вынікі, якія ў нас атрымаліся. Так, усё у лічбах, не абы што, гэту інфармацыю вы не знойдзеце ў інтэрнэце, як кажуць. Гэта мой досвед, гэта маі лічбы, гэта тое, што будзе карысна, напэўна, тым людзям, якія думаюць пачынаць гэтыя свае YouTube-каналы. Што ў мяне атрымалася, то бок, каб вы не гублялі гэтыя 2 тыдні, 2 тыдні, 2 месяцы, вось за гэтай інфармацыю можна зайсці. А на сённяшні дзень усё, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, мы з вами побачымся заўтра. А пакуль што пакуль.